Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. А святый Кузьма Демьян, святый Кузьма Демьян, искуй нам свадебку крепкую, веселую. Прывітанне, сябры! З вами зноў кулінарна-фальклорная праграма «Еш, пакуль не запяеш». Іван Іванович ужо заспяваў, ужо нават варыянты нам дасылалі такія, што трэба наадварот. Не еш, пакуль не запяеш, а пой, пакуль не наешся. Вось такі варыянт. Я так разумею, песня гэта была вясельная. Так, весельная. Сёння будзем крыху пра вяселле размаўляць з вами, так? Наколькі копіць часу? Часу... Бо вяселле не адзін дзень святкавалася, а ўж колькі страў рыхтавалася на вяселле. Гэта трэба год пісаць пра вяселле толькі. Глядзіце, сёння мы з вами будзем рабіць такую культавую рэч. Гэта калдуны і калдуны графа Тышкевіча, не проста калдуны. Я думаю, што шмат хто адразу падумае, ну всё, а дзе бульба? Да, што калдуны зараз памылкова лічаць, што гэта бульбіная страва. Ну, гэта ёсць такое. Але як варыянт. Першапачаткова гэта страва з цеста, гэта такі наш аналаг пельменяў, равіёлі, ну такія ўсе рэчы, вось гэтыя з цеста, гэтыя вушкі. Але начынне ў нас будзе такое шляхецкае, неабыякое. Вось, і цеста ў нас будзе вытанчанае, можна проста рабіць цеста з вадой, з яйкамі. У нас будзе вытанчанае, зноў-такі шляхецкае, на соку з цыбулі. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Я пачну з таго, што буду націраць так на самую-самую, на якую мы робім дранікі, і спазнаем зараз скрозь слёзы горкую долю старажытных беларусаў. Дубравушкой, дубровушка зеленая, зеленая, чего рано зашумела, зашумела. Ну и вось так, и девчатки так само. Чего рано замуж идешь? Бывает так, что бабуля распавядает, что а я за его и не вельми хотела идти, але бацьки настояли, и все. Сказали, так, и все. Усё жыццё и прожила. Это зараз носом крутіць. Вы перабіраюсь. Але ж шмат было песень, у якіх маладая плакалася, што адыходзіць з роднага дому, ад бацькоў. Ну так, бабулі мне распавядалі, што магло быць так, што яны не вярталіся ўжо ніколі. Некаторыя казалі, што іх бралі як працавітыя рукі. І ўсё. Всё, пра каханне ніхто не пытаўся. Ну, але зразумела, што гэта зараз, будзем казаць, дзеці прыязджаюць да бацькоў ім дзіцям 50-60 гадоў, яны яшчэ з бацькоў пенсію цягнуць, каб дапамагалі. А ў тыя часы ўсё, паехаў, жыві там, твая сям'я, там працуй. Ну ўсё, у мяне ўжо слёзы загаротны лёс гэтых дзевак пайшлі. Так, сябры, у нас, глядзіце, мука. Мукі патрэбна 2 шклянкі, ну, можа, больш. Глядзіце, не трэба спачатку ўсю муку сыпаць, лепей крыху пакінуць. І што мы робім далей? Далей нам патрэбны 3 яйкі, 2 з іх ідуць у нас поўнасцю, і бялок, і жаўток. Вось так мы, хоп, одно яйка, другое, а вось трэцяе нам патрэбны толькі 1 жаўток.
Все, паляцеў туды жаўточак. І зараз наступны крок. Ён самы слязлівы. Ён Закрывать вочки. самы слязлівы. Я не магу, мне трэба глядзець. Праз зноў-такі ніякіх тут забабахаў. Бярым нашу натаркаваную цыбулю і пачынаем ціснуць. З песняй не так і слязліва атрымалася. Ну што, пачынаем замешваць. З Богам. Давайте. Пачынаем замешваць. І як я ўжо казаў, потым можа можна паціху яшчэ дадаваць і муку, і наш сок цыбулі. Менавіта таму цеста і вытанчанае, што сок цыбулі не проста вада, яшчэ трэба наплакацца. В Любэнскім раёне мне распавядала бабуля, што калі менавіта займаліся караваем, а я думаю, што мы такое зробім, невялічкі каравайчык, Увосень. восень, так, калі было тэрмін вяселляў, то яны спявалі песні. Без песень ніхто не рабіў каравай. Павінна была заўсёды гучаць песня. І тут ёсць доказ навукоўцаў. Яны зараз распавядаюць пра тое, як уздзейнічае музыка, як уздзейнічае слова на чалавека, ну і на тыя рэчы, якія адбываюцца вакол чалавека. Ну, увогуле ж мы ўжо казалі неаднойчы, што да цеста трэба падыходзіць толькі з добрымі думкамі. Як жывое. І з добрым настроем. Сапраўды. Ну, а вяселле, вам давялося хоць раз недзе трапіць На старадаўняе? на старадаўняе А такое? я іх памятаю, таму што я быў маленькі, можа гадоў 6-7 мне было. І я быў у вёсцы Залесна, гэта Шучынскі раён, там адна з маіх цётак кагосьці там ці выдавала замуж, бо братоў сясцёр даволі шмат было. І я бачыў гэта старадаўняе вяселле, я бачыў старадаўні каравай, які менавіта дзялілі, і мои бацькі стаялі ў калейцы, каб атрымаць кавалачак гэта каравая. Памятаю, нейкіх музыкаў, якія такія даволі несучасныя, бо там нейкія цымбалкі былі старадаўнія, нейкі гармонічак. Гэта потым ужо, калі я пачаў са студэнтамі рыхтаваць вяселле, я ўсё больш і больш уваходзіў, будзем казаць, у тыя рытуалы, якія адбываліся. Абразанне касы, жаніць багарэлкі, калі гарэлку злівалі з двух вёсак, паглядзячы, кароўка малочней, з боку жаніха, нявесты. Ну, таму гэтыя ўсе моманты вельмі цікавыя. Ну, на жаль, іх зараз не існуе. От я ўзяў паясы паказаць. Моя бабуля казала, што вясельных паясоў павінна было пад 50. Я думаю, на што сабе мужику і хопіць, а не. Бачыш, прыязджаеш у вёску, ідзеш да калодзежа, завязваеш на калодзеж. Ідзеш даіць карову, завязваеш карове на рог. Прыходзіш у хату, закінуў за печку, што я таксама тут буду гаспадыняй. Ну і самае галоўнае, сяброўкам раздаеш, камен таксама. Гэта так дзяўчына прыходзіла ў ужо мужніну хату, Так. закідывала за печ, што яна будзе гаспадыняй. І адразу свякрову. Не, тая, як тая знайшла. І пачала круціць. Пачала круціць сабе пояс. Таму гэта таксама абярэг, і мы ведаем, што стараабрадцы, яны нават у лазню хадзілі з паясамі. Дарэчы, фалькларысты распавядаюць, што знаходзілі і пад 100 паясоў. Ведаеш чаму? Ну, рыхтавала, замуж не выйшла. Таму іх і 100 аказалася. Ну, гэта вось сваты. Так, гэта першае, што... А потым ужо, калі сваты дамовіліся паміж сабой? Ну, і заручаны. А там і дзявочы вечар, таму што ўжо дзяўчына павінна што? Развітвацца патрошку з хатай і з сяброўкамі, таму што больш ужо да іх не прыйдзе. Кожны дзень, як яна прыходзіла. І там ўжо, напэўна, пачынаюцца песні вось гэтыя галашэнні. Не, галашэнні, калі благаслаўленне, калі з хаты з'язджаць. А можа, галашэнні тады, калі на могілкі хадзілі, спявалі, таму што частка моладзі не мела бацькоў. Усё было, таму
Шли на могилки, там голосили. Ну што, сябры, трэба зноў-такі, у нас не было яшчэ, напэўна, каб цеста просто адразу хоп і пачалі раскатваць. Трэба яму адпачыць, трэба яму даць адпачыць хвілінак 30. За гэты час мы з вами прыгатуем начынне. Начынне не простае, начынне зноў-такі таксама вытанчанае. І все, адпраўляем у лядоўню. Я іду зноў мыць ручкі. Сябры, цеста наша адпачывае, а нам трэба зрабіць начынне. І пачнем мы зноў з цыбулі. Цыбулі у нас у цесці і ў начынні таксама. Трэба яе пасекчы і потым закінуць на патэльню. Разам з грыбамі. Сёння у нас лісічкі. Асфальт-свачи поплю лапчич білих лик, асфальт-свачи поплю лапчич білих лик, а сам сядет на душища, як індик, а сам сядет на душища, як індик. Ти сваточок голубочок не бурчи, ти сваточок голубочок не бурчи. Лепш горелки ты добрые принеси, лепш горелки ты добрые принеси. Тут сваточок уже і ажно індик. Індычак. Мне здаецца, што пілі мала, бо больш спявалі песень. Ну, але ўсё роўна, вось і ў троіцы ж ёсць пра 7 чарак гарэлкі. Ну, жартоўная. Але паспяваў, паскакаў, папяяў, ну, зноў на кожны кілішачак была нейкая праца. Бо больш за 7 ужо ж, здаецца, грэшна было, так? Ну, я не ведаю. Гэта ж залежыць усё ад чалавека. Колькі каму гэтых? Можа, 3 па 7? Ну, 3 па 7. 3 па 0,7. Ну, смяяліся яшчэ, са свата смяяліся абавязкова, са свахі жартавалі. Гэта было як зараз прыгожа. з гэтых шафераў, як там сведкі, так. з іх больш жартуюць. Ні для каго ж не сакрэт, што зараз на вяселлі запрашаюць кавер-бэнды, Бывае. ці наадварот нейкія знакамітыя гурты. Ну, хто колькі можа, наколькі заможныя вяселле. Мне здаецца, Троіца можа паехаць да кагосьці на вяселле і зайграць вясельныя песні? вясельныя, відаць, толькі тыя, якія ёсць у рэпертуары. Таму што на замову, там, польку ці вальс, мне здаецца, што не вельмі да нас падыходзіць гэта ўсё, хаця мы ведаем і гэтыя рэчы. Ну, у нас ёсць замова адна на вяселле в гэтым годзе. У нас сучасная, так. Але людзі хочуць паслухаць траецкую праграму і ўсё. Тыя песні, якія мы ўжо зрабілі ў сучаснай апрацоўцы. Ну, зараз, я так разумею, што ўвогуле попыт ёсць на такія, на старадаўнія абрады на вяселлях, таму што, ну, ўсё больш я гляджу праз сацыяльныя сеткі, што робяць і прыходзяць у такіх строях вясельных і нейкія гульні, не лыжачку праз нагавіцы працягнуць. Так. Ну, тут больш трэба звяртацца да тых рэчаў, якія пакінулі нам, будзем казаць, бабулі і дзядулі. Таму што, зразумела, па-першае, гэта была песня як абярэг. Пра гэта трэба памятаць. А потым было слова, нейкая замова, якія добра ведалі бабулі. Ой, варогі, варогі, да не пераходзьце дарогі, хай перайдзе сам Господь Бог. І з Юрыем, і з Міколай, і з шчасцем, і з долей. Ой, варогі, варогі, да не пераходзьце дарогі. Вось проста, будзем казаць, зусім тэкст невялічкі. Лічыцца, аберагае нашых маладых на вяселлі. Зараз трэба пасекчы нам яйкі дробніка. І глядзіце, я, наколькі ведаю, вы яшчэ дапамагалі нашаму драматычнаму тэатру Якуба Коласа у падрыхтоўцы спектакля «Ваўкалак». І вось Пятро Александрович Ламан казаў пра тое, што вы перасцерагалі яго, каб у спектаклі поўнасцю не Пагружацца. Ну, не пагружацца і каб тэкст замовы поўнасцю не гучаў. Бо потым, як дасць зверху, Спрацуе. можа спрацаваць. Ну, ведаеце, мы ж не ведаем, што такое фальклор так дасканала, таму што я, напрыклад, калі распавядаю студэнтам нешта, і ёсць час, і яны ўжо так даволі доўга мяне слухаюць, я кажу, ну вот егіпецкія піраміды, чаго туды палезлі? Хто палез, што? Не жыве.
Ну, зразумела, што раз фальклор жывая істота, можа мець тую моц, пра якую мы нават не дагадваемся. Ну, глядзіце, замовы гэта ўвогуле ж такі, ну, сур'ёзныя рэчы. Ну, я І- пачаў іх распяваць. Ну, зусім недавно, можа, гадоў з 5 таму. Мне нешта паказалася, што яны павінны гучаць, і ў сваім моноспектаклі я спяваю 4 замовы. Яны гучаць імправізацыйна, так, як я чуў. Ну, варогі ёсць у рэпертуары Троіцы у песні. Ну, ёсць. У першым саставе была. Я памятаю эту песню. Так, трэба зараз нам яшчэ глядзіце, у нас ёсць вэнджаная шыначка такая. Так, і тут, правда, косткі. Трэба выразаць? Косткі нам, ну, дакладна ў начынні не спатрэбіцца. Выражам іх акуратненька адсюль. І трэба таксама дробна пасекчы. Дробна пасекчы, як і яйкі, ўсё гэта. І потым ужо Кажу, з рога ўсяго многа. Такі на вяселлі, каб было. Стурна, а колькі па часе святкавалі? Ну, зараз, звычайна, што? Зараз адзін дзень у рэстарацыі. Адзін дзень у рэстарацыі. На наступны дзень, як звычайна маладыя, сябрамі кудысьці на шашлыкі паехалі. Быццам бы не елі мяса. Так, а там Ніколі. так, а бацькі ўжо там сядзяць недзе сваёй кампаніі, таксама дома даядаюць, што там з рэстарацыі засталося. Колькі дзён раней цягнулася вяселле? Ну, мне здаецца, па-рознаму, як мы можам. Ну, лічыцца, што 3, каб было і ў нявесты, і ў жаніха. Таму што і там каравай павінен быць, і тут каравай павінен быць. Дарэнне, і там павінны грошай даць на жыццё, на шчасце. Так, сябры, трэба закінуць нам ужо грыбочкі да нашага начыння. Дарэчы, калдуны цікавая такая таямнічая назва ўжо адразу. І адкуль, напрыклад, пайшло гэтае слово? Ну, глядзіце, што нам кажуць, у сярэднявечнай латыні гэты тэрмін калдуны, да, калі ўжо да нашага, гэта цёплыя вантробы толькі што забітых жывёл. Во. Але да нас дайшло гэта, ну, зноў-такі, як лічаць гісторыкі нашай кухні, ось, яны кажуць пра тое, што прыйшло ад татар. Ад татар, якія былі на Беларусі, заязджалі, не тыя, якія іга, а тыя татары, якія зараз у Вільнюсе можна кібінаі пачаставацца гэтымі піражкамі іх. І таксама калдуны, дарэчы, у Літве спрабавалі зрабіць калдунярні, такія кавярні, дзе калдуны падаюць. З розным зноў-такі начынні можна рабіць і салодкія. Нешта не ведаю, пайшло ў іх, не пайшло, але ў нас дакладна ніводнай такой установы харчавання няма. Таму зноў-такі вам ідэя для стартапа. Ёсць магчымасць. Так, нам просто... Зарабіць грошы. Мы просто з Іваном Івановичем зацікаўлены ў тым, каб гэтыя стравы не просто засталіся ў нас тут на сталах і у нашых вось гэтых узіках, да, каб пуп дай круп. Вось. А сапраўды, каб яно пайшло далей у народ і гэта спрабавалі гатаваць, і не баяліся. Гэта ўсё, бачыце, гэта страва старажытная. Яна вельмі цікавая і ўсё ж такі неправільна будзе называць. Ну, зразумела, у кожнай мясцовасці сваё. Можа, сапраўды, у некаторых раёнах калдунамі называюць з бульбы, так? Так званыя цепеліны, якія ў Літве. Так казала, гародня. Як і у нас, напрыклад, кажуць зразы, калі гэта звонку бульба, а начынне нейкае мясное. А па ўсіх кулінарных канонах зразы гэта наадварот. Мясная абалонка, а начынне ўжо там грыбы ці што яшчэ можа быць. А у нас бачыце, як адбываецца. Ну, таму спрабуем аднавіць такі рэцэпт, таму што пакуль што нідзе я яго не пачаставаўся, ні на бізнес-ланчах не было. Вось. Так, мы сячэм. А пакуль сячэш песня.
неправдивой калинкой, неправдивой калинкой. Казалось, вещей не буду, казалось, вещей не буду. Як прийшла весна і розцвіла, аж на росточки пощилуй. Неправда твоя, Галечко, неправда твоя, Галечко. Казала, замуж не пойду, казала, замуж не пойду. Як приїхав Сашечка, і дик пішла, родную мамочку кинула. Ну, в якої манери я співав? Гэта можа палеская якая? Ні, стилізація. Стилізація? Звичайна стилізація, бо народний був неправдивая і калинка. Ось було в народний. Было б з таким Ну так, видать. Ну што ж, сябры, начынне у нас ужо амаль што гатовае. Нам трэба скінуць з патэльні сюды да нашай шынкі і да вареных яек. Так. Пікай, пліта. Не пікай. І адразу паставіць вадзічку, каб яна ўжо занималася, каб сустракаць калдуноў. Так. Цеста. Дастаем цеста, якое адпачыла. Моя мамочка, як я тебе гукаю, ой, я раненька, ой, я поздненька, своим тонким голосом, голос тоненький, лес высоконький. Не доходяй до мамыки. Она в Шарамбару под сосонкой заснула и не чуете. Как гукаете, дитятка. Ну вот, поехали мы раскатывать наше тесто. Вытонченное, не забудьте, оно называется вытонченное тесто. На соку с цибули и на наших з Іваном Івановичем сльозах. Ну, мне не было бы, я Не далеко было? стоял. Я криху Але як тут, сплакнув. а як тут наразать? А як нарізати, во у нас стоїть шкляночка, і будемо нарізати. Готово, як на пельмешки. Так, як на пельмешки. Видите, яно повинно бути, бачите, яно еластичне. Я ось люблю, коли ще є можливість такі свойські яйки, тоді воно жовтеньке буде. Розкатуємо тоненько. Тоненько. Пригоженько. Гляньте, який, блін, соненько отрымливается у нас Ну, такое. одразу завернуть еще будет один пельменчик Один для меня. колдунища. Для меня. Ой, Ивану Ивановичу могу дать покуль задание. Размешать. Ага, размешать аккуратненько. Ну, коли раптом что никуда ляснется на стол, ничего страшного. И в рот 3 лыжки, в рот. Бо як там кажуть, де наша не пропадала, хай тут лясніть. Ну, хай буде. Ой. Так, ну глядите. Все просто, вельми просто, як завжди. Шлеп і поїхали. Робимо такі кругляшики. Кругляшики, кругляшики. Потім ми їх будемо заготовувати начиння. О, до речі, я згадав, що докладно. Ні, гэта не про гэта кнышы, яшчэ будзем гатаваць мы кнышы, гэта кнышы некаторыя жанчыны, дзяўчыны, каб прывабіць хлопца, кнышы заварочвалі сцёганамі, бёдрамі. Ну, я думаю, что тут так не атрымаецца. Ну, и мы не будем спрабаваць. Ну, зноў магія. Мы не будем. Конечно, не магия. Прывароты. Так. Ну что, зараз як наробім.
Ну, одна бабуля казала, ведаеш, каго не кранаюць прывароты гэтыя? Хто моцна кахае, не праб'ешся да яго. Тады ну, не ўздзельнічай. Не ўздзельнічай. Ну, паглядзі, быццам бы, а чалавек, ну, будзем казаць, дзеўчына, пакуль хлопец сышліся, як две галактыкі. У кожнага сям'я была, а род там і тут, яны сышліся, каб пусціць расток. Род будзе дапамагаць. О, Самая прыгажосць. Шкада, што не іграе, не гучыць заўсёды. Але прыгожа. О. Гэта мы пакінем, бо, глядзіце, яшчэ добры кавалачак атрымаўся, можна шмат нарабіць. Тут нам трэба зноў-такі прыпыліць крыху мучыцай, куды складваць вось такія кругляшыкі, і потым усё проста. Потым усё вельмі проста. Зноў з душамі. Ага, амаль што. Хоп, начынне. Заўваж, заўсёды ёсць душа. Заўсёды. Нават як мы піражкі рабілі, так Адна, само. дзве і трэцяя. І трэцяя. Трохкутнічак. Вось, і робім такія з вами калдунчыкі. Оп. Ахваліўся сват, што багат, ай на тры гумны малаціць, ай на тры гумны малаціць, што первым гумней стук да грук, што первым гумней стук да грук, а ў другом гумне чорны мак, а ў другом гумне чорны мак, а ў трэцім гумне няхай так. Сябры, ну глядзіце, вось наляпілі мы. Зразумела, што гэта не ўсё цеста, бо мы тут будзем доўга-доўга яшчэ, там было шмат яго. Але што нам засталося? Нам засталося пасаліць наш кіпень. Можна нармальна так пасаліць. Пасаліць і акуратненька, каб самому не шпарыцца, закідваем туды нашыя магічныя калдуны. Калдуны графа Тышкевіча. Дарэчы, рэцэпт ёсць, а вось якому Тышкевічу гэтае начынне належыць, невядома. Можа, Еўстафію таму, які з Лагойска там так перанёс музей археалогіі ў Вільню. А можа, яшчэ якому палкоўніку Міхалу. Таму проста Свахночка ты, голубочка, свахночка ты, голубочка, да будем моё дитя ран, да будем моё дитя рано, да будем моё дитя рано, яно меня разыдурил, яно меня разыдурила, яно меня разыдурила, и по вечорочках и ходят. По вечорочках і ходячи, по вечорочках і ходячи, хлопцями ти гуляєш. Цуд, што за песня? Весельна, але Весельная. треба, ведаєш, треба брати поясок, відать. Бо і так не утримаєш. А може, що голодний? Не поїш, не поп'єш. Не пяеш, не папяеш. Так, ну што, трэба, мы тут пакуль прыбярэмся і ўжо будзем сервіраваць, таму што варыць іх вельмі доўга не трэба. Як усплывуць 5-6 хвілін і можаце адразу ўжо падаваць на талерачцы і прыгожа сервіраваць. Паехалі! Калдуны графа Тышкевіча. Може, він стільки не з'їдав сам. Ну, сам може не. Але ж там шмат, я думаю, побач кого было. Так, себе не покрыдзіў там. Можна, дарэчы, можна з бульёнам. Лёгка. Хтосьці. І таксама мы вось будзем з зеляніны і сметанай, а можна зноў-такі зрабіць растопленае масла, ці яшчэ каму мала ў начынні цыбулю смажанай, можна просто смажанай цыбуляй зверху. Ой, ну вось. Так. Так. Ну што, Іван Іванович, давайте ў сметанку памажемся.
Я люблю шмат сметаны. Каб яны плавали ў ёй, як у калозе Да же. не будуць гарачымі. І так, адразу так. Раз. І ось так. І мне можаш пасыпаць. Ой, і лёгка, з задавальненнем. І такой, і такой. Ну і тым, хто за камерамі, таксама засталося яшчэ крыху. Зеляніны толькі. Зелень. Не, ну мы уже покинем. Так, ну что, частуемся? Так. Ну, за веселье. Ну як? Я уже просто не упершыню. Я не ведаю, што сказаць, бо вельмі смачна. Я уже спужаўся. Ведаеце, у нас яны атрымаліся даволі вялікія. Наколькі я ведаю, казалі, што яны павінны быць маленечкімі. І не раскусвацца, а раздушвацца языком. І быў такі характэрны піск. Зараз паспрабую цэлую закінуць. Трымалася? Горача, сябры. Страва ёсць. Вяселле таксама, я думаю, што можа быць. Песні будзем вучыць. Песні вучыце, калі што, звяртайцеся да Івана Івановича. І дарэчы, яшчэ хацеў вам што сказаць. Калі у вас ёсць нейкія рэцэпты, вы іх ведаеце, ці ведаюць вашы бабулі, прабабулі, дзядулі, калі ласка, дасылайце нам на e-mail. А на сёння гэта ўсё. І да сустрэчы. Да пабачэння. Пакуль не запяеш. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме Веста, бо Веста заўжды побач.